Калі я зразумеў, як слаба моя плоть, я адчуў да яе агіду. Я захацеў сілы і нязломнасці сталі. Я накіраваўся да чысціны неблагословлёнай машыны. Ваш рот чапляецца за плоть, як быццам яна не здрадзіць вас. Аднойчы біямасы, якую вы клічаце храмам душы, зачахне, і тады вы будзеце маліць мой род аб выратаванні. Але я ўжо выратаваны. Бо машыны несмяротныя. Нават у смерці я служу амнісіі.